Анатоль Вярцінскі. Балада пра спаленую вёску і жывога пеўня. Гэта была не проста вайна, гэта было нешта больш страшнае, больш дзікае. Помню, міма маёй роднай вёскі ішлі карнікі. Маю вёску яны абышлі. А праз нейкі час мы пачулі страляніну, убачылі дым, чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва, а жыхары яе забіты ад старога да малога. І яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі скідалі кісялёўцаў, як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы, прарэзліва, з усіх сваіх сіл, свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў, запеў, і здзівіўся ён, напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні. А потым крычаў, і двойчы, і тройчы, на золаху вёску будзіць пачаў, крычаў на апальным плоце стоячы, кроме лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў у каторы ўжо раз, а вёска маўчала, ні рыпу, ні скрыпу, ні гуку ў адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не здзячэў, пакуль не змянеў, а вёска маўчала, вёска маўчала. Яна ўжо не чула той ранішні спеў. Был дзень вызвалення, дзень перамогі вячыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў, і пеўні настомныя фанфарысты. Мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досвітку сёлы, і ў сёлах пачынаецца рух. Яны жавыя сёлы, не соні, спяшаюцца рана на нівую луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе, вёску, дзе ранак інакш пачынаецца, вёску, дзе певень больш не пяе.